Вітаю усіх з черговим прожитим тижнем. Ось вітаю Дар'ю Кірі одразу в чатику на Ютубі. Напишіть одразу, чи все нормально, чи все чутно, здається, все має бути чутно, як звичайно, на усіх можливих доступних стрімінгових платформах. Это TikTok, YouTube и Telegram. Так. З чого ми почнемо? Зараз я тут порозставляю всі ті вокника, було все добре бачно, де що і як відбувається. Так. Почнем. Почнем з новинок. Почнем з не вельмі приємних новинок. Ось гэта па-першае, гэта атакі расейцаў на навучальны цэнтр, ці там як там яно называецца, установу навучальную у Полтаве. І таксама у Львове. Адбылося на гэтым тыдні две такіх буйных атакі, буйных, можна сказаць, трагедыі, дзе пастраждала багата людзей, прычым цывільных людзей, гэта не нейкія там вайсковыя ваенныя базы былі атакаваныя самосць. Інфраструктура, калі можна назваць інфраструктурай навучальную установу, ось акадэмію зв'язку, як падказваюць у чаціку на Ютубе, ось чым можна яе назваць інфраструктурай, але ўсё ж такі гэта дастатне важны аб'ект кропкі гледжання таго, што любая навучальная установа, дзе людзі атрымліваюць адукацыю, гэта ў любым выпадку важная установа, військовий об'єкт. Академія, то, що там академія на там каля воєнні спеціальності випускає, гэта не означає, що вона і з'являється воєнним об'єктом. Не все навчальні установи, навіть у яких є воєнні кафедри, з'являються воєнними об'єктами. Ось, але ў любым выпадку гэта ўсё вельмі сумна. Ось, але, як то кажуць, не час капаць гэтую самую паміральную яму, таму што ні ўласна жыхары Украіны, ні тая сям'я, дзе выжыў толькі бацька, загінула там двое ягоных дзяцей і жонка. Не ён вінаваты ў тым, што так сталася, і не ППОшнікі вінаваты ў тым, што яны там штосьці не збілі. Ось, і не Зеленскі вінаваты ў тым, што за яго прагаласавала 73% украінцаў у свой час у 2019 годзе. Ось, і не уласна навучэнцы гэтай самай акадэміі зв'язку вінаватыя ў тым, што па іх прыляцела гэтая ракета. Ось, і зрозуміло, що винуватые росіяни. Ось, у якої ступені, які росіяни винуваті, власне мяне гэта хвалює у астатнюю чергу. Тому ось так. Це військовий заклад ще з часів Радянського Союзу. Ну, мабуть, я не по гэтых справах. Что я еще вам хочу нагадать? Я хочу вам нагадать, что мы уже собрали на павербанке для БДК, это ось тут, уже 31 000 с половой майже.
Ось засталося зусім трошки. Ось таму калі ёсць магчымасць, я буду заклікаць вас там падкінуць грашынят туды. Ось за донаты ад 500 гривень, калі я побачу, що там лічба зменіцца на 500 гривень, давядзецца парваць майку просто ў прямым эфіры. Ось гэтую самую спецыяльна такія апранаю майкі, які мне ўжо за розмерам не падходзяць, каб было прасцей іх рваць і не так было шкада. Ось, дарэчы, сёння атрымаў я астатнюю вялікую станцыю на 2400 Вт. Я разабраўся ў гэтай сістэме, я запомніў, што там у ватах гэта вымяраецца. Ось, на 2400 Вт станцыя прыйшла. Сёння яе перадаў тут у Кіеве, літаральна праз некалькі дзён яна там паедзе ўжо туды, дзе працуюць саме людзі, з ёй будуць працаваць мінамётнікі беларускага добравольчага корпусу, а сама батальёну тэрор. Ось, таму засталося яшчэ за гэтую станцыю разлічыцца, а каб разлічыцца, патрэбна ось сюды закінуць грашынят. Калі ў кагосьці грашынят дужа вельмі шмат, можна ще ось туды закінуць грашынят. Гэта, власна, моя картка. Ось, і буду таксама вельмі ўдзячны. Але в першую чаргу гэта ўсё ж такі я яшчэ пражыву. Ось, таму ось так. Вам прывітанне, нумар банкі для БДК дзе? Той, што на стріме. Не, ось гэта, ось гэта моя картка. Калі зайсці на YouTube, на YouTube у апісанні пад відэа будзе банка. Там пасыланне на банку для БДК. Ну, або через QR-код. Але якщо ви глядзіце з тэлефона, не атрымаецца. Ну, тым же самым тэлефонам падчас эфіру адсканаваць QR-код. Таму толькі заходзіць на YouTube ці ў Тэлеграме, у мяне ці ў Тымура Філоненка шукаць, там мае быць пост, дзе гэта ўсё ёсць. А прасцей просто перайти на эфір у Ютубе, і там будзе пад відэа у закрэпленым, ну не ў закрэпленым каментары, а у апісанні пад відэа будзе гэта самае, як яго, пасыланне на банку. Ось, засмах, ну так я сёння гуляў Кіевам. Гуляў па місту, па горадзе. Бачыў, дарэчы, Владимира Золкіна. Ён таксама гуляў Хрышчатікам. Я быў на мост Клічко, я наведаў і зразумеў, што гэта бессэнсоўная спаруда, якая яднае нішто з нічым, яна яднае, уласна кажучы. Я думаю, яна там дзесь праз якуюсь там рэчку, дзе гэты мост, а ён не ідзе ні праз якую рэчку, ён проста адзін бок Хрещатику яднае, аб'ядноўвае з другім бокам Хрещатику. Па факце, ну, такі бессэнсоўная спаруда. Ось, таму ось так. Што яшчэ адбывалася на гэтым тыдні, акрамя гэтых жахлівых падзей у краіне, у Львове і Полтаве? Яшчэ адбыўся такі непрыкметны такі саміт, які называецца Рамштайн. Ось, ён адбыўся, і пра яго штосьці ніхто нічога не гаворыць. І можна было падумаць, што гэта ўсё вельмі пагана, што як так адбылася такая значная, можна сказаць, рэч, як Рамштайн, а ніхто пра гэта не кажа, але з іншага боку, я бы сказаў, што гэта вельмі добрая справа, калі пра гэты самы Рамштайн ніхто не кажа, не робіць ніякіх заяваў. Таму што ўсе мы разумеем, а хто не разумее, да тых я зараз даводжу, што галоўнае, што зараз можа абмяркоўвацца на Рамштайне і прасоўвацца беспасярэдня украінскім бокам, гэта, па-першае, атрыманне гэтых самых дальнабойных ракет,
ну і іншых засабаў далекабойнага ўражання. Ось, гэта па-першае, а па-другое, гэта дазвол у выкарыстанні гэтых самых ракет для ўражання гэтых самых цэляў углыб Расіі. Ось, і вядома, што афіцыйна з афіцыйных нейкіх дадзеных ніхто не будзе там выходзіць, казаць, што мы ось дазваляем все і бачце нашай зброяй туды, куды хаціце. Зразумела, што так не будзе адбывацца, таму што сучасная супольнасць, грамадства, вось гэта талерантнае да ўсяго і да ўся, заходняе прынамсі, яно не будзе гэта спрымаць так, як гэта маецца спрымаць. Таму наўрад ці можна пачуць такія ось гучныя заявы. Што, дарэчы, мяне уласна радуе, што сама такіх ось заяваў няма. Ось, таксама на гэтым Рамштайне ну, там агаласілі, што там некаторыя там снаряды будуць надходзіць в Украіну і так далей. І таксама казалі, што некаторыя пытанні абмяркоўваліся ўласна за зачыненымі, закрытымі. Зачыняюць. Гэта трошкі іншае. За закрытымі дзвярыма. Ось, і зразумела, што такія пытанні, як дазвол на выкарыстанне зброі па тэрыторыі Расіі, гэта хутчэй такая больш закрытая інфармацыя. Ось, таму чакаць нейкіх гучных заяваў ад гэтага Рамштайну не варта, але скажем так, ён можа быць такім непрыкметным, але вельмі карысным. Але корысць мы ад яе пабачым толькі з цягам часу, калі штосьці будзе адбывацца. Ну і, дарэчы, нават не гледзячы на тое, што няма да гэтага часу яшчэ афіцыйнага дазволу ўжываць будь-якую заходнюю зброю па тэрыторыі Расіі, гэта ніяк не забараняе ўкраіне выкарыстоўваць уласна разробленую зброю для, зноўку ж, уражання цэляў саме на тэрыторыі Расіі. Што, уласна, адбываецца процягам усяго тыдня. Бо колькасць нафтабазаў не змяншаецца, якія там працягваюць палаць. Ось, дзесь там пад Варонежам, калі не памыляюся, там склад з боекамплектам таксама ўжо дагарае, напэўна. Ось, таму мінусаў, уласна, не бачу. Але хацелася б ўсё ж такі, каб і заходнія партнеры Украіны таксама неяк прынялі ўдзел вось у гэтай, скажем так, зрабілі трошкі перамагаёбства, калі можна так сказаць. Ось, што датычыцца таксама, калі мы ўжо пачалі тут трошачкі пра вайну, пра пакроўскі наступ хочацца паразмаўляць, які неяк запыніўся. Бо усе гэтыя капанні паміральных ямаў і паведамленні пра тое, што сёння-заўтра ўжо Пакроўску ўжо ўсё, эвакуацыя, Пакроўску не будзе, і Укрзалезніца там пачала эвакуацыйныя поцягі запускаць ужо не з Пакроўска, там з нейкай станцыі, якая трошкі раней. Ось не памятаю, як там называецца горад. І все пачалі там ужо ўсё казаць, все, Пакроўск, все, Расія, там все, зараз тут як пачнуць атакаваць, так ужо і не спыніш, і гэтак далей, і гэтак далей. Але так раптоўна сталася, што ўсё неяк запынілася. Запынілася, так небяспека ўсё яшчэ застаецца і, скажем так, навісае над Пакроўскам, але такога буйнога і маштабнага прасування ўжо не назіраецца, бо рэсурс ужо вычарпаны, той, які быў на гэта разлічаны. Ось, і да таго ж прыходзіцца затыкаць яшчэ некаторыя дзіркі у тым ліку і ў Курскай обласці, пра якую варта не забываць, таму што Курская область нікуды не дзелася. Яна, як і
і была ў складзе Расіі, так і застаецца, але чамусьці пэўную частину гэтай вобласці як кантралявалі ўкраінскія збройныя сілы, так і працягваюць кантраляваць. Што таксама не вельмі добра сказваецца на у тым ліку і маралі расійскай арміі, таму што пакуль яны там гінуць, умоўна кажучы, за Донбас украінскі, іхняя тэрыторыя перастае быць іхняй. І некаторыя расіянчыкі пачынаюць задавацца пытаннем, а навошта нам гінуць за не наш Донбас, калі тут наша Курская область, уласна, пад вагнём. Але пакуль што далей за вось гэтыя самыя пытаннічкі ўсё гэта ніяк не праходзіць. Так, вітаю таксама пана Ікса, які далучыўся да нашай трансляцыі на Ютубе. Так, давайте паглядзім, што вы мяркуеце на гэты конт. Трішкі був такі настрій, це, напевно, про поміральні ями. Саме цікаве, що пан Володимир був правий. Володимир який саме? О, я знаю Володимиров, ну так немало. Володимиру, які могли бути праві. Петров, я не пам'ятаю, що він казав. Але ёсць ланцужкі, лагічныя ланцужкі, якія цягнуць просто адно за адным і праз адно выцякае другое. Як гэта працуе? Дарэчы, каму цікава, як гэта працуе, можете попросту подпісацца на канал Евгена Карася. Ось, бо ён досыць проста і даступна тлумачыць саме, як працуе ўся гэта ваенная, скажем так, машына. І ўвогуле, як працуе вайна, і час ад часу ён гэта паясняе папросту на пальцах. Што нават такія тупыя адбітыя людзі, якія нічога не ведаюць пра вайну, яны зразумеюць, што маецца на ўвазе, і зразумеюць, як гэта працуе. Таму ў любым выпадку вось гэты план з заходам у Курскую обласць, ён сябе як мінімум адбівае. Якщо вам цікава, я магу таксама, власне, гэта будзе пераказам таго, што казаў Карась. Ось, калі хтось не хоча глядзець Карася, я магу пра гэта ўсё распавесці, як гэта працуе і чаму гэта ўсё досыць зручна, уласна, ў краіне. Цікава вось пішуць на Ютубе. Ну, добра, тады трошечкі такой, трошечкі не те, щоб карасізму, але скарыстаюся магчымасцю тым, што паглядзеў гэты эфір і штосьці з гэтага змагу пераказаць. Чаму аперацыя ў Курску яна зручная? Па-першае, гэта праз нестандартныя хады. Бо вайна гэта не проста там сабой, як гэта было там раней, у нейкіх там у сярэднявеччы, калі бы просто збіраліся две арміі, там дзесь хаваліся на якому-небудзь велізарнаму полі, і просто там стенка на стенку пачыналі хуярыць, і ўсё, хто выжываў, той і перамагаў. Сучасная вайна, яна больш не пра гэта. Як быў у дзяцінстве такі, як то жарт, што хуйня вайна, галоўныя манёвры, ён сама адлюстроўвае сама тое, што ёсць у сучаснай вайне, што ўсё гэта херня, але вайну выйграюць праз манёвры. І калі там казалі, што Сырскі гэта там радзяншчына, гэта ўсё там прямалінейнае, ўсё зразумелае, ўсё проста і нічога новага. Першай жа сваёй аперацыяй пасля самапрызначення на пасаду галоўнакамандуючага Сырскі давёў, што уласна пад ягоным кіраўніцтвам збройныя сілы ўкраіны могуць распрацоўваць, прымаць удзел і ажыццяўляць, што самае галоўнае,
любыя паскладанасці, у тым ліку і такія нефармальнага фармату аперацыі. Таму што зразумела, што вораг мог цалкам не чакаў гэтага самага нападу непасрэдна ўсё Курскай обласці, таму што то, як гэта ўсё адбылося і развілася, кажа пра тое, што гэта была аперацыя для ворага нечаканая. У чому яе плюсы? Прынаймні, на дадзены момант вядома больш, чым пра 700 вядомых афіцыйных палонных, якіх там узялі. Што такое 700 палонных? Каб вы разумелі, каб взяць гэтых самых 700 палонных дзе-небудзь на Донбасе, напрыклад, там на Запорожскому напрямку, на Херсонскому напрямку, гэта просто велічэзная колькасць часу патрэбна. Ось, да таго, гэтыя 700 палонных, а іх там больш, там, я думаю, што там больш за 1000 нават вогулам будзе, просто не пра ўсіх яшчэ звесткі просто дайшлі. Ось, і па-першае, гэта салдаты тэрміновай службы. Гэта людзі, пра якіх казалі, што іх там няма, іх там не будзе, і яны пад гэта не будуць увогуле задзейснівацца. Але яны там, яны задзейсніваюцца і іх ужываюць. Да таго ж гэта бяруць там у палоны афіцэру, якія сидзелі ў гэтых сваіх на той момант бяспечных, на іх погляд, штабах і там перакладалі свае паперкі з аднаго месца ў іншае. І доказам таго, што гэта было досыць істотна, тое, што Расія ўпершыню за ўвесь час вайны Расія сама запрасіла абмен гэтымі самымі палоннымі. І калі такое адбываецца, ўжо Украіна можа дыктаваць умовы саме таго, якіх палонных яна хоча атрымаць у абмен на тых, каго яна паверне ў Расію. Што таксама досыць зручна, таму што мы ведаем пра некаторыя лагеры з палоннымі, у якіх умовы просто недалёка пайшлі ад канцэнтрацыйных лагероў фашысцкай Германіі. Па-другое, чаму Курская аперацыя таксама карысная? Гэта тым, што зноўку ж пра тое, пра што я ўзгадваў, што некаторыя паміраюць там за чужы Донбас, умоўна кажучы, пры тому, што іх родная, калі можна так сказаць, земля на Куршчыне таксама стае акупаванай з іхняй кропкі гледжання. І таму з'яўляецца такі, калі можна так сказаць, раскол, прынаймні у менталітэце і ў свядомасці людзей, што чаму, уласна, так адбываецца. І што таксама грае на руку Украіне, таму што не можна казаць пра тое, што імперія цалкам пад кантролем, ці краіна ў данным выпадку цалкам пад кантролем, пры тым, што яна страчвае кантроль над некаторымі сваімі, пад сваімі, я маю на ўвазе, усталяванымі межамі 91-го году тэрыторыямі. І таму гэта аперацыя досыць якасная. Калі казаць пра тое, як мае працаваць вайна, і калі мы можам адчуць тое, што тыя сродкі, якія нам надаюць украінцам, не нам, мне ніхто нічога не надае. Я бачу, і сюды ніхто нічога не надае, і сюды теж щось нічога не прыходзіць. Я ще погляжу, так, нічога, бачите, не прыйшло. Гэта так, лёгкі байт на донат. Сюды ў першую чаргу трэба данаціць. Сюды. Гэта дадатковыя сістэмы супрацьпаветранай абароны. Яны вельмі неабходныя ў краіне. Прычым гэта не абавязкова маюць быць патрыоты, гэта могуць быць будь-якія сістэмы зенітна-ракетныя, таму што з чаго Украіне, уласна, патрэбна зараз
пачынаць. Гэта знішчэнне самаразведвальных дронаў. Разведвальныя дроны гэта усялякія залы, там іншыя БПЛА, ну, самы вядомы гэта зала, наколькі я ведаю, там іншыя розныя ёсць мадыфікацыі гэтых самых залаў. Гэта папросту тыя ж самыя арланы 10-тыя і гэтак далей. Таму што сама вось гэтыя БПЛА, яны лётаюць дзесь там у прыфрантавой зоне, яны могуць... Ой, прабачце. Яны могуць досыць далёка залетаць, яны маюць там усялякія інструменты. Інструменты, гэта я маю на ўвазе. Гэта тэплавізійныя камеры, камеры інфракраснага выпраменьвання і гэтак далей. І сама вось гэтая назіральныя, калі можна іх так назваць, разведвальныя дроны, яны наводзяць тыя ж самыя ланцеты, яны наводзяць тыя ж самыя С-300, яны наводзяць тую ж самую арту, і яны наводзяць тыя ж самыя кабы, якія там просто там ляцяць у неймавернай колькасці на прыфрантавыя тэрыторыі. Ось, калі будуць уласна засабы, каб гэта ўсё знішчаць, ось, бо выяўляць гэта ўсё яшчэ магчыма, але не заўсёды ёсць чым знішчаць. Ось, з'явіцца, чым гэта ўсё знішчаць, адразу гэтага ўсяго стане менш. Адразу менш будуць выяўляцца самацэлі на тэрыторыі Украіны прыфрантавой, а гэта азначае, што і украінская арта можа пад'ехаць бліжэй, і тыя ж самыя качуючыя ось гэтыя пэтріоты і іншыя там і хаймарсы змогуць пад'ехаць бліжэй і ўжо больш глыбока наносіць удары па ворагу і выяўляць іх. Ось, праз гэта зноўку ж і F-16 змогуць падлетаць бліжэй, а калі F-16 змогуць падлетаць бліжэй, яны змогуць ужо знішчаць саме тыя самалёты, якія скідаюць кабы, таму што яны будуць проста іх выяўляць. Усялякія зенітна-ракетныя гэтыя комплексы а-ля Пэтріот будуць гэта ўсё выяўляць на досыць далёкай дыстанцыі. І F-16, якія будуць знаходзіцца ў паветры, змогуць гэта ўсё знішчаць. Ось, і тым самым зноўку ж адкінецца і лінія, да якой змогуць працаваць расейцы кабамі. Ось, і зноўку ж тады прасцей стане уласна пехоце, усім ось гэтым людскому гэтаму саму чалавечаму рэсурсу, які знаходзіцца на уласнай лініі сутыкнення. Праз ось гэтае палегчанне будзе прасцей весці контрнаступальныя дзеі, ну і зразумела, через гэта ўсё перамога будзе значна бліжэй. А все пачнецца з таго, што папросту знікнуць разведвальныя дроны. Ось так гэта, в прынцыпе, плюс-мінус, калі на пальцах тлумачыць, працуе. Так, то як ви вважаєте, чи можна очікувати на схожі операції в майбутньому? Схожі, власне, як там з Курском? Ну, не знаю, напевно, хутчэй за ўсё, бо складана перше сказаць, што Курская аперацыя, яна скончылася, яна далёка не скончылася, таму што зноўку ж там перакідваюць нейкія сілы, а іх трэба перакідваць, уласна, там з Запорожскага, з Херсонскага напрямку, таму што нема рэзерву, бо ці патрэбна або абвяшчаць мабілізацыю Пуціну, або перацягваць ужо тыя падрыхтаваныя падраздзяленні, якія ёсць у яго. А падрыхтаваных, гатовых ужо там у тылу дзесьці, якія проста чакаюць сігналу, такіх падраздзяленняў няма. Тыя падраздзяленні ехалі, ось, калі паглядзець першыя кадры з Курскай обласці, яны там ехалі, хацелі паехаць дапамагчы. Гэта ўсё гэтыя самыя рэзервы, якія там у КамАЗах дагаралі пасля першых жа дзён. Гэта і былі тыя самыя рэзервы. Ніколькі іх там было знішчана, просто там, можна просто палічыць нават па колькасці спаленых КамАЗаў.
У КамАЗе десь каля 50-60 чалавек магло ехаць. І колькі іх там было спалена, просто неймаверная колькасць. Што казаць, калі там толькі палоннымі каля 700, больш за 700 чалавек было ўзята ў палон. Што казаць пра тых, хто былі знішчаны і забіты. Ось таму так. Таму аперацыя гэта будзе яшчэ там працягвацца. Там яшчэ там пантонныя пераправы ўсе пазнішчалі, таму там яшчэ такі непаганенькі шматок обласці ў хуткім часе перайдзе пад кантроль збройных сіл Украіны. Не здзіўлюся, што літаральна на наступным тыдні гэта ўсё і адбудзецца. А скора ўжо, як кажуць, зіма, як там у адному серыяле казалася, зіма блізка. Ось, а ўзімку весці контрнаступальныя нават дзеі і аперацыі вельмі складана. Там адбіваць всю гэтую тэрыторыю назад будзе вельмі складана, а звычайна абараняцца прасцей, чым наступаць. Ось, і ў даным выпадку зноўку ж страты будуць значна больше сярод тых, хто будзе нападаць у даным выпадку. Ці чакаць у нейкіх іншых абласцях такіх ж самых аперацый, мабыць, так. Я мяркую, што там можа гэта ўсё адбыцца, можа адбыцца і як спланаваная аперацыя на, скажем так, доўгатрывалы перыяд, а можа быць і як манёвр. Адсяродзіць увагу, прымусіць нейкія сілы з іншых напрамкаў забраць сілы, з таго ж самага Донбасу, з таго ж самага Пакроўскага напрамку. Зараз там пад Вугледарам пачаліся там нейкія рухі. Ось, і гэта ўсё адсяроджвае, таму што рэзервнымі часцінамі, якія там, умоўна кажучы, пораху не нюхалі, імі такога фармату дзіркі ў абароне ты не закрыеш. Гэта не так проста, гэта не то, што там ты дзесьці там на палігоне колькі разоў там пастраляў там з калаша, і ты думаеш, што цябе там кінуць на падрыхтаваных, на рэксаў, умоўна кажучы, якія там з 14-го года на Донбасе там танкі грызлі, як барбарыс. Ты там просто там заснеш хуйца, умоўна кажучы. Таму тут все гэта такое. Таму чакаць такога кшталту аперацыі, мабыць, і можна будзе яшчэ. Пакуль яшчэ больш-менш цёпла. Калі ўжо пачнуцца усялякія там маразы, дажджы, гразюка і гэтак далей, там ужо наўрад ці можна будзе щось, якихось таких саме дзеяў актыўных чакаць. Таму ось так. Што там па навінах яшчэ? Самы ціхі Рамштайн, мы весь пра Пакроўскі наступ. Тут засталася Ціхановская, але перад Ціхановскай яшчэ давайте паразмаўляем пра шахеды, якія залетаюць на тэрыторыю Беларусі. І так залетаюць, што ажно іх даводзіцца збіваць. Ось, было уласна, было збіта дзесь у Гомельскай обласці, але Гомель гэта поруч, гэта, там могуць так пракладацца маршруты гэтых самых шахедаў, што яны праз Гомельскую область залетаюць ва Ўкраіну. Але адзін настолькі заблукаў, што яго збілі ажно на заходнім поўдні Мінскай обласці. Не так ужо далёка ад Мінску, там кіламетраў, здаецца, там, прынамсі з таго, што з трэкінгу, які я бачыў там на мапе, які малявалі. Ось, там десь кіламетраў 60-70 ад Мінску гэта было. Ось, і паднімалі авіяцыю, мігі, все гэта лётала, стреляла і збівала. В Гомельскай обласці нават ад падзення гэтых уламкаў, там як нейкі пажар стаўся на нейкім там складскім памяшканні. Ось, і адразу пачалі там некаторыя гэтыя эксперты беларускія, незалежныя гэтыя еўрапейскія, казаць, што быццам бы гэта ўсё расеюшка, гэта ўсё Путін спробуе напужаць Лукашэнку і паказаць яму, як жа
поганенько не вступать у войну супроть Украины и не дапамагаць брацкаму расійскаму народу. Ось, але мне падаецца, што гэта калі гэта спроба такім чынам напужаць Лукашэнку, гэта самая няўдалая, безглуздая і откровенно тупая спроба гэта ось рабіць выгляд, быццам бы нашыя шахеды просто там ляцяць не туды, куды мы хочам. На мой погляд, гэта папросту гэта як гэта сказаць так. Гэта з навуковай кропкі гледжання гэта правільна гучала. Гэта моя суб'ектыўная думка, што гэта недапрацоўка, як то кажуць, софту. То бок, як мы ведаем, а хто не ведае, таму я давяду, што ўсе шахеды перапрашываюцца расейцамі, і яны летаюць не па GPS каардынатах, па якіх працуюць большасць усіх гэтых ракет і гэтак далей, якія наводзяць сама за GPS каардынатамі. Ось, а Расія ў свой час распрацавала свой уласны аналаг GPS-у, гэта яна называецца GNOLOS. Яны яе запіхваюць нават у аўтамабілі. Гэта ёсць была такая патрэба. Бо некаторыя еўрапейскія краіны вымагалі каб у машынах знаходзілася сістэма, якая будзе паведамляць, калі там машына патрапіць у якую-небудзь аварыю, пра тое, дзе яна знаходзіцца. Ну, і ў Еўропе звычайна выкарыстоўваюць гэта GPS-трекеры. Але ў Расіі распрацавалі сваю сістэму, яна называецца GNOLOS. І саме па гэтай сістэме GNOLOS гэтыя самыя шахеды і ляцяць. Як працуе гэта сістэма GNOLOS, нікому не вядома. Што можа паўплываць на гэту сістэму GNOLOS, каб там збіць яе каардынаты, таксама невядома, але гледзячы на тое, што дастатня вялікая колькасць шахедаў ляціць не туды, куды хацелася, каб яны ляцелі, уласна іх уладальнікам, кажа пра тое, што гэта сістэма працуе не так добра, як хацелася. Да таго ж, калі вы, напрыклад, жывеце ў Харкаве, і калі вы з'яўляецесь вадзіцелем і карыстаецесь навігатарам, вы ведаеце, што ў некаторых раёнах Харкава, калі вы едзеце, ваш GPS-навігатар можа вас закінуць проста такі ебеня, што якщо вы загадзі не паглядзелі, дзе вам там бліжэйшыя 2-3 павароты патрэбна рабіць, вы досыць проста можаце заблукаць. Таму што працуюць сялякія глушылкі, працуе рэп, і некаторыя раёны Харкава гэта рэп накрывае пастаянна, і проста там немагчыма праехаць без таго, каб ваш навігатар, які працуе на GPS, не загубіўся і не пачаў блукаць. Мабыць, штосьці такое адбываецца і з гэтымі самымі шахедамі, бо працуюць усе гэтыя самыя рэбы, працуюць сродкі радыёэлектроннай барацьбы, нейкія сігналы глушацца, нейкія сігналы, мабыць, падмяняюцца на іншыя, таму што ёсць і такія рэбы, якія сама такім чынам працуюць. І сама праз гэтыя самыя шахеды змяняюць свае курсы і ляцяць не так, як хацелася. Уласна, гэта моя такая асабістая думка, абгрунтаваная тым, што я, уласна, ведаю. Мабыць, ёсць больш экспертныя меркаванні, калі ёсць сярод нас эксперты па шахедах, па тым, як працуе расійская сістэма GNOLOS, напішыце ў чаціку, уласна, мне будзе вельмі цікава дазнацца, як гэта ўсё працуе і што можа на гэта ўсё паўплываць. Уласна, шчыра я кажу, гэта не нейкі там пад'ёб, мне проста цікава, калі ёсць тыя, хто ў гэтым шарыць і разбіраецца, напішыце. Можете написать сюды мне ў Telegram, напишите, поразмаўляем, мне правда цікава. Я заўсёды за тое, каб развівацца.
Так. А що ви думаєте про те, що війська збираються на території Білорусі? Наші говорять, що вони не підуть на війну, але військо біля кордонів. Ну, вони там збираються вже кольки війна йде, стільки вони там час від часу збираються. Бо Лукашенки кажуть, щось там створять вигляд гэтых самих рухаў, ён стварае выгляд гэтых самих рухаў. Як мінімум для того, каб ствараць гэты самы выгляд. Бо нават калі яму там даюць загад про тое, каб все там збірай армію і там нападай, ён просто можа сабраць армію, там дзесьці яе там павошкаць па гэтым самым па межах уздоўж мяжы з Украінай і просто потым там дакласіш, ну як бы нічога не атрымалася, мы там все правялі там выведку, нічога там не гэта, і увогуле маі не захацелі, як то можна сказаць. Ось, таму я не разглядаю гэта як нейкія актыўныя дзеі, але, скажем так, Украіна не можа сабе дазволіць не рэагаваць на гэтыя самыя дзеі. І як у выпадку з Курскай вобласцю, расейцы маюць здымаць пэўныя свае часціны і адводзіць там у тыл і направляць у Курскую вобласць. Гэтак жа сама і Украіна мае або рэзервныя якісь часціны, або адводзіць некаторыя брыгады з баявых напрымкаў і скіроўваць іх на, скажем так, падстрахоўку на мяжу з Беларусю. Але, уласна, я не бачу ніякіх прычынаў, ніякіх дзеяў, якія б маглі змусіць беларускае войска уторгнуцца на тэрыторыю Украіны. Так, харківскі трикутник, там ёсць щось таке, бо там ёсць нейкі праспект, я памятаю, там ездзіў весной, калі едзеш, там заўсёды просто губляецца гэты самы сігнал GPS-овскі. Я ўжо звык да гэтага, я там глядзеў, які сам мне патрэбны паварот, таму што, ну, реально, гэта так, бывае такое. Так, ну і про Лукашенко паразмаўлялі, і засталася толькі Ціхановская. О, вітаю Люсю. Люся, спадзяюся, гэта не та Люся, якую граў гэты Арестович. Я нават памятаю, якого Арестович граў там в нейкім расійскім серыяле, там агент Люся яго таму называлі. Жыві вечна і героям слава, канешне ж, дзякуй за тое, што далучыліся да эфіру. Засталася гумарыстычная, калі можна так, гумарыстычна-інфармацыйная часціна эфіру про Светлану Тихановскую. Ось, і про яе посты. Ось, не буду казаць про посты датычна, якія былі прысвечаны уласна сённяшняй даце. А сёння у беларусаў свята, дзень беларускай вайсковай славы, тому что 510 год тому падоршай далі людзей пэўным грамадзянам іншай краіны. Ось, і таму гэты дзень увайшоў у гісторыю Беларусі. Але ў сучаснай Беларусі гэты дзень не адзначаецца, таму што не можна адзначаць дзень, калі ты даў люлей брацкаму народу. Ой, смешна так. Але Светлана Тихановская записала там відэа нейкае, ці не відэа, ці просто там зварот. І яшчэ больш смешна пра гэта ўсё глядзець і чытаць, улічваючы тое, што там яна ў свой час у 20-м годзе казала, што ну, посмотрите, Путин же, он же мудрый политик. И мудрая Москва так не считает. Це була безпосередняя цитата Светланы Тихановской 20-го года. Ось. Але не будем сёння мы, уласна, гэтыя цитаты Тихановскай разбирать. Там быў пост, з'явіўся пост про тое, чым жа дэмакратычныя сілы уласна у вобразе Светланы Тихановскай будуць займацца у 25-м годзе.
Я сьогодні чуть з цією датою ногами в сметану не попала, чуть не запостила в групу привітання від кита і тимчасового посла в Україні від Білорусі. Кита. Це кіт, який кот, чи кіт, який цей позивний кіт. Короче, ну ладно. Ось. І, короче, написала Світлана Тихановська, чим же її демократичні сили, тому що, власне, так і не тільки можуть називатися, чим же ж вони збираються займатися у 25-му годі? Тут же ж сьогодні нічого зосталося до 25-го года. Ось, і ось же, чи зараз знайду, ті там, о, чим же ж вони збираються займатися? І це все з формату а здагадайтеся, што рэальна з гэтага ўсяго прынаймні ёсць верагоднасць ажыццявіць. І давайте я адразу зачытаю спіс, а потым мы там по гэтым спісе пройдземся, так сказаць. Так, план дзеянняў дэмакратычных сілаў падчас выбараў 25-го года. Падтрымка сілавога блоку і беларускіх добраахвотнікаў. Сацыяльная падтрымка найбольш уразлівых груп беларускага грамадства. Прыцягненне... О, блин, я зараз буду ржаць. Ладно, трымацца. Прыцягненне да адказнасці чыноўнікаў, сілавікоў і вайскоўцаў рэжыму. Камунікацыя офіса і дэмакратычных сілаў з беларусамі, якія знаходзяцца як унутры краіны, так і за яе межамі. Магчымасці працаўладкавання і адукацыйныя праграмы за мяжой. Ось такія, скажем так, я б назвал их непосильные задачи, поставила перед собой на 25-й год Светлана Георгиевна. Светоч Светлана Георгиевна. Пробачьте. Тут не все это самые регалии. Регалии, самые регалии. От слова рыгать. Назвал. Так, просто вода. Але... Зараз разберем усю гэту ваду больш так падрабязна. Ось, як па-першае, гэта план дзеянняў дэмакратычных сілаў падчас выбараў 25-го года. Ну, які там можа быць план дзеянняў? Ну, ніякі. Але патрэбна штосьці сказаць уласна пра выбары, таму што яны ж адбудуцца, а што мы можам зрабіць, а нічога мы не можам зрабіць. Таму што, як бы, складана штосьці зрабіць, калі ты знаходзішся не ў краіне, уласна. Таму як бы ось так. Гэта па-першаму. Другі пункт — падтрымка сілавога блоку беларускіх добраахвотнікаў. Адзін сілавы блок ужо падтрымалі, гэта Азараў, ягоны байпол. Ось, і уласна зараз гэты самы байпол свае рыштункі распрадае на польскім OLX. Там рацыі, ножы швейцарскія, яшчэ там штосьці, карацей, распрадаюць гэта. Ўсё там налічылі здесь на 7-8 тысяч долларов. Гэта самы той сілавы блок, на які ўжо аднаго разу Тихановская разлічвала разам з іхнім планам перамога, які ніхто не бачыў, але ён існуе. Невядома у галавах каго. І гэтак далей. Ну і, канешне ж, не можна было не сказаць пра беларускіх добраахвотнікаў, таму што складана заходзіць у еўрапейскія кабінеты і казаць дапамажыце нам, бедным беларусам, у якіх у 20-м годзе адабралі перамогу на выбарах, таму што ўсім, уласна, на гэта похуй. Бо ўсіх зараз больш хвалюе сітуацыя беспасярэдня ва ўкраіне. І таму не сказаць пра што-небудзь звязанае з Украінай, а там жа ж ёсць цэлых, умоўна кажучы, 3 калекі беларускіх добраахвотнікаў, таму што калі браць агульную нават колькасць беларускіх добраахвотнікаў у параўнанні з агульнай колькасцю папросту збройных сіл Украіны, гэта просто там крапля ў моры. Колькасць гэтых самых добраахвотнікаў. А колькасць добраахвотнікаў, якім уласна Светлана Георгіевна збіраецца памагаць, гэта яшчэ адна крапля у гэтай самай краплі. Таму гэта просто, ну, такое. Сацыяльная падтрымка найбольш уразлівых груп беларускага грамадства.
гэтай самай падтрымкай Ціханаўская ўжо неяк займалася, і праз некаторыя гэта іхнія фонды, некаторыя беларусы атрымлівалі грашовыя пералікі ось на свае прыватныя, дарэчы, карткі, за што паспяхова атрымлівалі тэрміны. Тэрміны, уласна, за фінансаванне, за атрымку фінансавання з боку экстрэмісцкіх угрупаванняў, да якіх, уласна, ўсе гэтыя ціханаўскія і каля ціханаўскія фонды знаходзяцца. Таму атрымаць там 1000 рублёў і прысесць на 3,5 гады, уласна, ну, так сабе, шчыра кажучы, дапамога і абмен. Прыцягненне адказнасці чыноўнікаў, сілавікоў і вайскоўцаў рэжыму. Уласна, мне цікава, якім чынам Святлана Георгіевна хоча прыцягаць да адказнасці чыноўнікаў, сілавікоў і вайскоўцаў рэжыму, якія знаходзяцца ў Беларусі. Ці з'яўляецца Святлана Георгіевна нейкай судовай установай, якая мае здзейсняць гэтыя самыя рэчы? Хутчэй за ўсё, адказ не. Ці мае Святлана Георгіевна інструменты будь-якія, каб уплываць на тое, каб гэтыя самыя чыноўнікі, сілавікі і вайскоўцы рэжыму панеслі, прынаймні зараз, будь-якую адказнасць? Зноў не. І, уласна, пра што гэты пункт? Гэты пункт пра тое, што трэба штосьці піздануць. Заебалі гэтыя чыноўнікі і сілавікі. Усе пра іх кажуць, і трэба і мне сказаць, што мы будзем ціснуць на іх і прыцягаць да адказнасці, нават калі цягнуць, уласна, і не мае за што і не мае якім чынам. Камунікацыя офіса і дэмакратычных сілаў з беларусамі, якія знаходзяцца як унутры краіны, так і за яе межамі. Тут все проста. Мы стварылі чат-бот, і вы можете нам туды напісаць, як мы вам дапамаглі, якія мы піздатыя. Уласна, на гэтым камунікацыя з офісам ад беларусаў, якія за межамі, заканчваецца. А калі браць камунікацыю беларусаў, якія ўнутры, напісаць паведамленне Святлане Ціханаўскай, каб які-небудзь мент спыніў цябе на вуліцы і пабачыў у тваім тэлефоне паведамленне, нават гэты самы чат-бот Ціханаўскай, і за што б ты прысеў на 2,5-3 гады калоніі ў лепшым выпадку, так сабе перспектыва на будучыню. Таму, зноўку ж, ні пра што на гэты самы пункт. Магчымасці працаўладкавання і адукацыйныя праграмы за мяжой. Каб працаўладкавацца і атрымаць адукацыю нейкую за мяжой, не абавязкова нават звяртацца да Святланы Георгіевны, таму што ёсць такі фармат, як працоўныя візы, праз якія ўвогуле без праблем можна ўладкавацца на працу. А калі ты маеш там рэзідэнцтва нейкай краіны, то ты, уласна, калі гэта краіна яшчэ і краіна Шенгену, ты просто можаш там ездзіць і уладкоўвацца на працу. Гэта ўсё даступна і адкрыта. Гэта так же сама, як даступна і адкрыта адукацыя. Калі ты не ебанько і больш-менш разумееш нават англійскую мову, ты можаш на той жа англійскай мове зрабіць гэтыя самыя ўсе запыты у міжнародныя адукацыйныя установы і пачаць там навучацца. І, уласна, удзел у гэтым пасярэдніцтва ў гэтым Святланы Георгіевны ніяк на гэта не паўплывае. Таму з вось гэтай велізарнай колькасці, сама, які раз, 3, 4, 5, 6 пунктаў, колькі з іх, уласна, можна ажыццявіць. 0,1. Можна закрываць гэтую тэму. Вот так. Так, давайте до каментароў. Таке просто вода, роками в Беларусі жывуць. Ромы, це цыгане. Ёсць там цыгане, жывуць. Не так шмат, як ва Ўкраіне, мабыць, але жывуць там, штосьці робяць. Семкамі звычайна таргуюць. Бо я памятаю, калі я там жыў, на вуліцы Усходняя, і там калі яшчэ было досыць так
шмат гэтых самых. Аксель Темплера таксама вітаю на Ютубе. Было шмат гэтага, там прыватны сектар быў так, прям перадам. І там яны ў прыватным сектары, яны там гэтыя дамы цэлыя арендавалі. Там сваімі гэтымі кланамі ці якімі там суполкамі яны жылі, і яны там семкамі таргавалі. Яны скупалі семкі, там ім прывозілі адкульці там гэтыя семкі. Ось, яны іх там перабіралі, сушылі, смажылі і потым там гэтымі стаканчыкамі прадавалі. Ну, як то кажуть, там вялікі за 5, маленькі за 2 рублі. Ось, і можна было смажаныя семкі там у бабулях пад магазинам пакупаць. Гэтаму звычайна там цыгане ў Беларусі займаліся. Мабыць, яшчэ чымсьці займаліся, але я не з гэтых колаў. Так. Це такі зашквар, це капець. Народ назбирав грошей, купили і передали. Ну, звичайно, можна назбирати, купити і передати, але не всі хочуть шукати саме про кого можна передати, бо не до всіх є довіра. Ось, тому, як я казав, що коли ви не можете, ну, якби не довіряєте одним, це не означає, що нема іншых сродкаў, як перадаць штосьці камусьці. Бо нават калі ты там з нейкімі баявымі часцінамі, з кімсьці з гэтых баявых часцінаў, самым калі браць беларусаў, ты там размаўляеш, ось ты можаш просто запытаць, каму ты давяраеш, там якому чалавеку ты давяраеш, і праз гэта там знайсці людзей, якія там і перададуць, і ўсё, што патрэбна зробіць, і нічога нідзе не згубіцца, і все справаздачы потым будуць зроблены. Таму такое. Было б жаданне, все можна знайсці. Не ўсё ў гэтым свеце упіраецца ў Светлану Ціхановскую з таго, што звязана з беларусамі. Так, што яшчэ я хацеў сказаць? В прынцыпе, як бы, ось і ўсё, што я хацеў уласна сказаць. Ось, таму я вам нагадаю, што ёсць тут асобы ў чаціку, у тым ліку, якія там падпісваліся і плюсавалі за тое, каб пісаць каментары пад эфірамі. Ось, калі яны выйдуць ужо як відэа. Але шосьці пад мінула-тыжнёвым эфірам не пабачыў я такой колькасці гэтых самых каментароў, якія колькі было плюсоў на позамінулым эфіры. Таму давайте не будем лениться і давайте будем все ж таки выціскаць расійскамоўны сегмент Ютубу увогуле з Ютубу. Ось, а выціскаць сама проста гэта запаўняць яго не расійскамоўным Ютубам, у тым ліку беларускамоўным, украінамоўным і гэтак далей. А для гэтага неабходна, па-першае, заданаціць на беларускі добравольчы корпус. Гэта самае галоўнае. Ось, па-другое, паставіць падабайку, дарэчы. Напэўна, я сам сабе-то не поставіў. Да, сам сабе. Вот это старость. Сам сабе падабайку не поставіў на Ютубе. Балда. Ну нічога, я выправіўся в адрозненні ад вас. Таму давайте, колькі там падабаек, зараз я пагляджу. Колькі тут? Колькасці гледачоў 7. Падабайкі 7. Ну ладно, 7 гледачоў, 7 падабаек. Ну, плюс-мінус. Нормалёк, идём, як кажуць. Так, таму давайте, хто не праціснуў падабайку, працісніце, потым, калі відэа эфір скончыцца, трэба паставіць, напісаць яшчэ каментарый, як мінімум з 7 словам. Можна выкарыстаць, канешне ж, не словы, а выкарыстаць смайлікі, калі вы прыхільнік Ермака. Вось, іх таксама мае быць не менш за 7. Можете там зашифраваныя паведамленні праз смайлікі якой-небудзь напісаць. Ось. Все гэта дапаможа алгарытмам Ютуба зразумець, што відэа цікавае, відэа трэба пашыраць, трэба прапаноўваць яго глядзець як мага большай колькасці людзей, і праз гэта зноўку ж будзе з'яўляцца у нас больш гледачоў, будзе больш інтэрактыву, больш пытанняў, больш смешна будзе абмяркоўваць пасты Светланы Ціхановскай. Ось, больш шырокі спектр, скажем так, навінаў, мабыць, мы будзем пачынаць закранаць, часцей будзем выходзіць у эфіры.
Ось, бо, ну, якби, немає сенсу виходити в ефіри для умовних 7 глядачів. Почекайте і від неділі до неділі. Ось, нічого з вами не стане. А коли ось буде там людей хоча б 70 чекати, і будуть казати, блін, ну ти давай, ти як напружся там трошки, і там серед тижня щось видай. І тоді я, власне, напружусь і що-небудь у середині тижня і видам, коли буде на недільні стріми приходить хоча б чоловік по 70. Ось, тому давайте, поширайте, робіть репости, пересилайте. До того ж, виходять цікаві, ну, на мой погляд, принаймні, нарізки самих цікавих моментів з ефіру. Коли вам щось, до речі, з ефіру подобається, можете написати мені ось сюди, сказати, а зроби ось ось там з 12 хвилини 30 секунди, зроби там нарізочку таку, просто така бомбезна фраза була, ти там шиковно пожартував. Ось, зроби нарізочку, ось, а я буду це все репостити. Ось, у Телеграмі це все з'являється, як це все з'являється і у Ютубі, де я саме цікаві, на мой погляд, моменти вирізаю і потім роблю такі коротенькі відео. Ось, тому їх так само треба поширати, щоб наша білоруськомовна суполка на Ютубі, у Тіктоку і у Телеграмі поширалася, щоб було більше людей, щоб не по 3 тижні ми збирали на павербанки для білоруського добровольчого корпусу, які, до речі, вже майже, ну, фактично, вже у білоруського добровольчого корпусу, але їх ще треба сплатити. Ось, тому що люди на довірі, да, власне, мені це все передали, і за що я їм дуже вдячний, тому що вже працюють, білоруський добровольчий корпус вже працює у секторі, не будемо казати, на яким напрямку, але вже працює, виконує бойові задачі, і дві маленьких зарядних станції на 600 Вт, які передавалися вже там, вже працюють, вже приносять користь, при тим, що ми за їх ще не сплатили. Але дякуючи, що я впливова особа, хоч для когось я впливова особа, ось це для працівників ZTX Power, які, власне, це саме зарядні станції, і нам передали. Ось, за що їм величезний дякую. Сьогодні, як я казав, я ще передав і велику станцію на 1200 Вт, ось, яка так само ближайшими днями поїде на сектор до мінометних розліків. Ось, десь там на їх там координаційному пункті буде це все допомагати виконувати бойові задачі. Ось, тому ось тут треба за ці станції ще сплатити. Там 50 з гаком тисяч потрібно нам собрати. Тому долучайтеся до цього збору. В принципі, все, що я хотів, я вже сказав. Бачу, коментарів нема, тому чекаю на ваші коментарі після ефіру, чекаю на протиснуті подобайки, репости і так далі. Сподіваюся, на наступний ефір прийде вже більше людей. Ми побачимо нові особи, бо вже як тих самих відключень електричності вже стає менше, вони стають більш прогнозованими, але хто його відає, тих підарасів. Завтра жахнуть яку-небудь станцію, і там розуму, як у мавпи. Тому, хто його ведає, тому лепш загодя это все репостнуть, протиснуть лайк і написати коментар. Щоб я потім не журив вас, що ви не пошираєте, не пишете і вогуле нічого не робите, щоб наш білоруськомовний, він же україномовний і україносенсовний, коли можна так сказати, YouTube і сегмент того самого YouTube поширався. Тому дякую за те, що були, дякую за те, що створали цей самий інтерактив, сочили, писали коментарі, протискали ті ж самі подобайки тих, хто їх протиснув, задавали які свої питання і виказували свої міркування, за що вам, власне, велике дякую. Побачимося про тиждень, як звичайно, о 20-й. Слава Україні і живе Білорусь!